Данте прыдумаў для гэтага чалавека найбольш жудаснае пакаранне ў сваёй боскай камедыі. Але ў сапраўдным жыцці ён быў таленавітым паэтам і скончыў жыццё ў кляштары як манах. Гэта Бертран де Борн, і Данте сустракае яго ў боскай камедыі ў 8-м коле пекла. І той трымае сваю галаву ў якасці ліхтара. І пры гэтым Данте ён захапляўся сапраўдным Бертранам де Борнам, ён яго ставіў як аднаго з найбольш вялікіх паэтаў. Але Данте лічыў, што де Борн выкарыстоўваў свой талент, каб сеяць раздор. Бо ўвогуле де Борн ён вядомы найбольш за два кшталты песняў, якія ён пісаў. Першае гэта ваенныя песні, дзе ён агітаваў рыцараў ісці біцца. Другое гэта такія песні, дзе ён троляў людзей вакол. Напрыклад, у адной сваёй песні ён называў караля Англіі будучага Рычарда Львінае сэрца лорд так ці не, за тое, што той усё яшчэ думаў, ці пачынаць яму паўстанне супраць свайго бацькі ці не. Бо для Бертрана адказ быў відавочны, вядома, трэба. І менавіта таму Данте лічыў, што де Борн гэта такі, мы б яго назвалі прапагандыстам зараз, і лічыў, што де Борн выкарыстоўваў свае вершы, каб пасварыць прынца англійскага з ягоным бацькам. І, дарэчы, там сапраўды адбылося паўстанне, і де Борн у ім актыўна ўдзельнічаў. Але, па-першае, де Борн не быў такім уплывовым, каб развязаць такі канфлікт. А па-другое, де Борн быў перш за ўсё славуты за вось такога кшталту паэзію, але ён быў чалавекам вельмі шматбаковым. І ён пакінуў, напрыклад, вельмі шмат пяшчотных вельмі песняў пра каханне. І Данте судзіў яго па стандартах свайго часу, а войны ў Італіі часоў Данте яны былі значна больш жорсткімі, чым тое, да чаго заклікаў, напрыклад, де Борн. Бо ў часы де Борна сярэднестатыстычная бітва гэта вось нешта такое, 3 загінулы. І яшчэ адзін момант вельмі цікавы пра де Борна. І ў канцы жыцця ён пакінуў свой замак, усю гэтую мітусню і стаў манахам. Яшчэ трэба азначыць, што нават калі де Борн нібыта агітаваў усе гэтыя рэчы, ён быў практыкам, ён не злазіў з каня ўсё сваё жыццё, ён, скажам так, меў пэўнае маральнае права пісаць пра гэта.